Жыхарка Бараўлян Наталья Красько атрымала 2 гады хіміі за паклёп на гэтак званага генеральнага прокурора шведа. Так, таго самага шведа, які яшчэ да вынясення прысуду фігурантам справы Віктара Бабарыкі называў іх нягоднікамі і хабарнікамі. Прафесійная этыка – гэта не пра вас, спадар швед. Праграма «Белсат Зум» вашай увазе. Меня зовут Виталий Бабин, и мы пачынаем. Человек просто хотел стать президентом, и за это ему дали 14 лет. Это абсолютно нечестно, несправедливо. Считаю, что каждый имеет право поучаствовать в этом. Вина ни одного из 500, уже даже больше, чем 500 заключенных, не доказана. Поэтому я считаю, что у нас просто власть захвачена самозванцами и военной хунтой. Если кто-то думает, что мы сейчас закроем границу с Польшей, Литвой, Латвией и Украиной и превратимся в отстойник беглых, если кто-то так думает, то он просто заблуждается. Я ему даже предлагал: приезжай сюда, здесь обустроишься, ты еврей, ты толковый парень, выучишь иврит и все. Он сказал: ну а что ж там будет? Патриот он, вот и остался в Беларуси вместе с семьей. «14 гадоў зняволення. Такі прысуд агучылі сёння ў Верховным суде Віктару Бабарыку. Былога кіраўніка Белгазпромбанка прызналі вінаватым у атрыманні хабару ў асабліва буйным памеры, а таксама ў легалізацыі сродкаў, атрыманых незаконным шляхам. З намі на сувязі сябра асноўнага складу Координацыйнай рады Максим Баграцоў. Спадар Максим, добрый дзень. Добрый день, Виталий. Як бы вы пракаментавалі вось гэты досыць суворы прысуд Віктару Бабарыку, які сёння агучылі ў Верховном суде? Ну, смотрите, Виктор Дмитриевич, понятно, сейчас по-прежнему самый популярный политик в Беларуси. Показывают там опросы какие-то, которые делают вот в нынешних условиях разные зарубежные фирмы. И я думаю, что, учитывая этот факт, все были, конечно, готовы примерно к такому приговору. Потому что у нас сейчас такое состояние судебной системы, что какой приказ поступает, тот, в общем-то, приговоры нарисуют. А адвокаты совершенно очевидно говорят, что все-таки всеми законными способами они все еще будут бороться за то, чтобы, например, комиссия по правам человека, значит, в ней обжаловать этот приговор или что-то сделать еще. Но очевидно для нас, для всех, что для того, чтобы Виктор Дмитриевич вышел на свободу, как и все остальные политзаключенные, в Беларуси должна поменяться политическая система. Должно все-таки установиться право закона. Мы должны прийти в ситуацию, когда закон – это не что-то такое, что по конъюнктуре можно повернуть в одну или в другую сторону, а это соблюдают все. Но удивление от того, что вот в данный конкретный момент был именно такой приговор принят, ну, ни у кого, конечно, нет. Все примерно такого и ожидали. А то, што на дзяржаўным тэлебачанні яшчэ да вынясення прысуду фігурантаў справы Белгазпромбанку называлі хабарнікамі, злодзеямі, ці гэта ўжо адразу не дадавала гэтай справе палітычнае адценне? Конечно, и это только маленькая часть того, что происходило. И то, что Александр Григорьевич сказал тут же в комментарии, и то, что тогдашний глава КГК тут же дал интервью, и целый ряд других нарушений, начиная от доступа, который имели адвокаты, заканчивая тем, что, в принципе, ведь все обвинение строится на показании других людей, причем в основном это люди, которые находятся в заключении больше года. То есть, как бы, они приходят в СИЗО КГБ, сначала отрицают какую-то вину и говорят, что нет никакого состава преступления. Потом, как сказал один из обвиняемых, вот я посидел какое-то время, и тут вот я осознал, что на самом деле я нарушал закон. Количество даже вот в обвинении и в свидетельских показаниях, когда кто-то говорит: я на основании вот рассказа такого-то человека знаю, что указание было дано там Виктором Бабарыкой, или я там, вот мне тот-то, тот-то сказал, то-то, то-то, то-то. То есть ни в одном суде мира на самом деле подобные словосочетания недопустимы в доказательстве вины.
А в данном случае как бы видно, что как бы уже заранее было спланировано и заранее были, конечно, отданы определенные указания, и под них просто факты потом уже лепились тем, чем было. Поскольку лепить было сложно и особых доказательств никаких нет, то вот все это было сделано вот таким вот образом. Поэтому да, тут нет никаких сомнений, что, конечно, ни в одном справедливом суде подобный приговор был бы невозможен. Ну, вось у адрозненне ад іншых фігурантаў гэтай справы Віктор Бабарыка не прызнаў сваёй віны і ў апошнім слове заявіў, што яму не сорамна ні перад сваімі дзецьмі, ні перад калегамі, ні перад роднымі. А як вы ўспрынялі гэтыя словы? Ці ў камандзе Віктора Бабарыкі сорамна хоць у чымсьці перад ягоным лідарам? Нет, на самом деле это же самое главное, понимаете? Каждый живет свою жизнь так, чтобы все-таки вот можно было по максимуму поступать правильно и делать самые вещи, которые кажутся правильными и адекватными. Я абсолютно уверен, что ни один из членов Верховного суда не гордится этим решением и вот своей работой. Так? Через какое-то количество времени все люди, которые приложили руку вот к этому судилищу, им будет стыдно об этом упоминать и говорить, что они в каком-то виде в этом участвовали. Люди будут это скрывать. Виктору Дмитриевичу или Эдуарду скрывать на самом деле в этом смысле будет нечего. Потому что здесь все совершенно понятно, насколько это шито белыми нитками. Скажите, як гэты прысуд паўплывае на далейшы лёс каманды Віктора Бабарыкі? Я думаю, что тут суд сам по себе, вне контекста всего того, что происходит в Беларуси, наверное, да, это важно, это большое событие. Мы, конечно, все маленький кусочек надежды все-таки было, мало ли, все-таки как бы люди прозреют и сделают правильную вещь. Но на самом деле уровень репрессий, который сегодня происходит в Беларуси, и уровень, насколько политическая система сейчас, значит, закатана в асфальт еще больше, конечно, достаточно сложно строить какие-то краткосрочные прогнозы в смысле политики или еще чего-то. Но долгосрочно мы же с вами все понимаем, что особенно в центре Европы невозможно строить процветающую страну и, в принципе, любую страну, которая может существовать сама по себе, не имея стабильной политической системы и нормального народовластия. Сегодня, очевидно, этого нет. Сегодня нет минимального разделения властей. Все находится совершенно четко подчинено одной вертикали власти. И в этом смысле этот суд – это просто еще одна капля, которая показывает, насколько это фарс, все, что сейчас происходит в Беларуси. От политики до выборов, до судов, до хозяйственных отношений, до еще каких-то вещей. Все, где государство прикладывает свою руку сейчас, это фарс. Это фарс. Это все как бы идет из принципов пропаганды, когда сначала нарисована картинка, а потом под это подгоняются факты. Это не может продолжаться бесконечно. Мы будем продолжать работать вот с тем, чтобы все-таки попытаться добиться в Беларуси нормальных свободных условий для жизни и нормальных свободных условий для существования, для ведения бизнеса, для работы. Неўзабаве таксама распачнецца суд над Марыяй Калеснікавай і над Максімам Знакам у сувязі з тым, што вы кажаце, што няма пакуль асаблівых аптымістычных настрояў. Все ж такі, якія чаканні у вас ад гэтага судзілішча? Ну, из того, что я вот вижу по вот этому делу, там, наверное, мы с вами увидим еще одну ступеньку абсурда, где совсем тоже уже опять вот из ничего будет лепиться какие-то будут обвинения. Опять же, вот, к сожалению, мы сейчас никто не ждет никакого уровня справедливости от суда или независимости от суда. К сожалению, вот этот элемент сейчас как бы вот он есть, какой он есть. В то же время мы абсолютно убеждены, мы знаем абсолютно точно, что ни Максим, ни Мария, они никоим образом не причастны, не планировали, не делали никаких противоправных действий. Нету ничего там такого. Но мы же понимаем, что мы живем в поле чудес. Посмотрим сейчас, что прокуратура представит. Спадар Максіме, напэўна, такое апошняе агульнае пытанне. Ці ўсё ж такі ёсць нейкі план, стратэгія ў каманды Віктора Бабарыкі вось на будучыню, ці ўсё ж такі зараз будаваць нейкія планы? Гэта такая справа абсалютна бессэнсоўная, улічваючы, якая ступень тэрора і дэпрэсіі зараз назіраецца ў Беларусі. Ну, планы делать, исполнять их можно и нужно при любом раскладе. Другое дело, что я не думаю, что есть хоть один человек на Земле,
у которого вот в плане присутствовал такой элемент, как посадка самолета Ryanair. Да? То есть мы строим с вами одни планы, потом в какой-то момент происходит как бы что-то совершенно сумасшедшее. И с этой точки зрения, конечно, тут надо учитывать, что вот эти вещи приходится менять. Значит, у нас очень много сейчас планов, инициатив, которые, конечно, больше фокусированы на развитии гражданского общества и продвижении гражданских инициатив, помощи политзаключенным и помощи пострадавшим в большей степени, чем политическая деятельность. Вы наверняка заметили, что даже выборы местные выборы, скорее всего, будут вот отодвинуты до 2023 года, потому что сейчас власть, она боится любых выборов и любого народовластия, любого выражения мнения. И, конечно, в такой ситуации, ну, как бы мы тоже должны, мы вынуждены как бы делать какие-то изменения. Все, что будет возможно делать, мы, конечно, будем делать. И не в последнюю очередь, вот как мы с вами разговариваем, все больше и больше как бы гражданское общество будет развиваться в цифровом пространстве с тем, чтобы как бы оставаться, быть вместе, оставаться, быть connected, друг другу помогать, развивать какие-то возможные варианты для взаимопомощи и для развития гражданского общества. Это очень важно. В какой момент удастся выйти именно в политическую деятельность, я не могу, конечно, сейчас вам ответить на этот вопрос, потому что видно, что сейчас маятник и все идет в сторону того, чтобы убрать даже минимальные элементы. Мне это напоминает там Советский Союз, причем не самые лучшие времена. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Ці верыце вы ў справядлівасць гэткага прысуду? Жыхары Менску даюць свае адказы. Человек просто хотел стать президентом, и за это ему дали 14 лет. Это абсолютно нечестно, несправедливо. Считаю, что каждый имеет право поучаствовать в этом. Справедливо. И вообще он герой, ему памятник будет поставлен в дальнейшем. Потому что все отказались от своих показаний, как уверенно на него давили и применяли разные способы. И он, в общем-то, выстоял. В этом очень сложно мне что-то разобраться. Не знаю, не мне решать, молодым. Это же неспроста было, не было. К сожалению, материалы дела суда никто не озвучит. А если там на самом деле это, понимаете, судить об этом очень тяжело. Думаю, что это несправедливо все-таки. Я считаю, что люди воруют больше и получают меньше. Ну, проблема в том, что у нас все несправедливо. Во-первых, это не суды, а судилища. Вина человека не доказана. В принципе, вина ни одного из 500, уже даже больше, чем 500 заключенных не доказана. Поэтому я считаю, что у нас просто власть захвачена самозванцами и военной хунтой. Я считаю, что несправедливый приговор. А почему? Ну, что это? только что? Только потому, что баллотировался 14 лет? Нет, я считаю, что нет. Нет, это абсолютно несправедливо, и я очень был за Бабарику. Что? За Бабарику я был, это и очень несправедливо. Его судили, и Белгазпромбанк, это все очень несправедливо. Если это следствие непредвзятое, тогда получается, что он виноват. А в чем он виноват, я так и до сих пор не понимаю. Да, ну какое по справедливости? Ну. А почему такой срок дали? Ну, не нужен власти этот человек. Все, закрыли. Спасибо за работу, до свидания. А цяпер прапаную спадарству размову з беларускай з Нямецчыны Еўгеніяй Гукавай пра ролю дыаспары ў змаганні з дыктатурай. Размаўляем з Еўгеніяй Гукавай, беларускай з нямецкага горада Бохум, але сёння она аказалася ў Нідерландах. Што вы тут робіце, дзе мы знаходзімся, Еўгенія? Дзень добры, Алесь. Мы знаходзімся ў горадзе Гага перад міжнародным трыбуналам. Мы сустрэліся тут з нашымі сябрамі з Бельгіі, з Галандыі, з Нямецчыны. І мы прыехалі сюды, каб падтрымаць беларусаў у Беларусі. Мы прывезлі сюды вялікі плакат з палітвязнямі, якія зараз знаходзяцца за кратамі ў Беларусі. Мы хочам праінфармаваць галянцаў, мы хочам праінфармаваць Еўропу аб тым, што адбываецца зараз у Беларусі. Вось мы тут.
Але гэта не проста Гага, это некае спецыфічнае месца. Гэта, канешне, гэта вельмі спецыфічнае месца, таму мы тут і сустрэліся. Гэта міжнародны трыбунал. Мы вельмі б хацелі сёння бачыць на нашай акцыі з намі яшчэ аднаго чалавека. На жаль, ён не смог да нас даехаць, але мы спадзяемся, што праз некаторы час усё ж такі мы яго тут пабачым, і не толькі мы. Наколькі важна для вас удзельнічаць у падобных акцыях? Вы ўсё ж такі прыехалі з іншай краіны, знайшлі час. Што для вас гэты ўдзел? Для мяне гэта вельмі важна. Мы удзельнічаем у гэтых акцыях не толькі тут, але і у Нямецчыне кожны тыдзень, таму што не удзельнічаць гэта для нас было бы як проста прызнаць, што тое, што адбываецца ў Беларусі, гэта нармальна, і проста вось з гэтым неяк звычацца, але гэта нельга прыняць. Гэта нельга прыняць, гэтым нельга жыць. Таму мы выходзім і мы будзем гэта рабіць, пакуль мы можам. И вот на вашем плакате вот вы не поленились, столько политвязней, вы в этой фотоздымке все разместили, насколько важна вот эта тема и болючая сегодня для Беларуси, для вас особенно. Для нас это вельмі болючая тема, потому что кожны раз, калі я прыклейваю гэтай фоткі, я зразумела, я читаю про гэтых людзей, я читаю іх гісторыі. Это вельмі цяжка. Для нас гэта вельмі важна яшчэ і таму, што гэты плакат, сапраўды, ён производзіць уражанне. Мы ведаем, што калі мы выходзім з ім на акцыях, людзі падыходзяць, яны пытаюцца, яны задаюць пытанні. У нас на гэтым плакаце таксама размешчаны QR-коды да сторонак «Вясна», дзе можна прачытаць пра ўсіх палітвязняў. І ёсць таксама нямецкая старонка, якая ўзнікла ў супрацоўніцтве з фондам «Разам». Гэта суполка беларусаў, аб'яднанне беларусаў у Германіі «Разам». І там таксама ёсць вельмі шмат інфармацыі. Вось мы спрабуем гэту інфармацыю данесці да людзей у Германіі, у Еўропе, каб яны ведалі, чаго мы хочам. Гэтыя людзі, яны не забойцы, яны проста выйшлі на вуліцы, каб выказаць сваё меркаванне, каб скарыстацца сваімі канстытуцыйнымі правамі. Права на свабоду размовы, права на свабоду меркавання, і гэтых праваў яны былі пазбаўлены. І мы хацім таксама, каб людзі ў Еўропе ведалі, што адбываецца ў Беларусі, што людзей катуюць, што яны паміраюць, як Вітольд Ашурак. І мы будзем гэта рабіць, мы не спынімся, пакуль сітуацыя не зменіцца. А чым вось, на ваш погляд, беларусы замежна могуць яшчэ дапамагчы людзям, хто сёння за кратамі, людзі, которые сёння пакутваюць, застаюцца ў Беларусі, што канкрэтна можаце зрабіць? Магчымасцяў ёсць вельмі шмат, і мы гэтым карыстаемся. Мы пішам пісьма, мы пішам паштоўкі, мы дапамагаем збіраць грошы, мы дапамагаем людзям, якія прыязджаюць сюды, якія вымушаны былі збегчы з іх краіны, мы дапамагаем ім знайсці тут падтрымку і фінансавую падтрымку, і маральную падтрымку. Вось тое, што мы робім. А як вы ацэньваеце пазіцыю Еўропы? Насколькі яна адэкватная? Санкцыі зараз, ці працуюць яны? Ваша ацэнка. На мой погляд, санкцыі працуюць, таму што мы бачым, што нават беларуская парламент і Лукашенко, што яны вельмі неадэкватна рэагуюць на гэтыя санкцыі. А про тое, што нужны санкцыі, то, што яны неабходныя, гэта маё, я таксама падтрымліваю гэта меркаванне. І з іншага боку, вось ведаеце, калі я іду ў краму, і я ведаю, што уладар крамы збівае сваю жонку. Гэта маё права не ісці туды купляць. Таксама гэта права еўрапейскага звяза не працаваць з Беларусю, таму што Беларусь, тыя людзі, якія зараз маюць уладу ў Беларусі, яны збіваюць сваіх дзяцей, яны збіваюць сваіх жонак, яны збіваюць сваіх бацькоў. І калі Еўропа не хоча з імі гандляваць, гэта яе права, і я гэта цалкам падтрымліваю. У мяне нямецкі пашпарт, я зараз грамадзянка Германіі, і я хачу, каб мая краіна, каб Еўропа не супрацоўнічала з Беларусю, таму што мне за гэта сорам. Мне будзе сорамна, калі Германія будзе супрацоўнічаць з Беларусю, з людзямі, якія катуюць свой народ. І апошняе пытанне, ці ёсць у вас у Нямецчыне бацькі? І калі ёсць, ці кантактуеце вы з імі? Канешне, бацькі ёсць паўсюль. Это вельмі цяжкае пытанне, таму што сярод маіх знаёмых усе людзі раздзяляюць мае погляды, таму я з імі і сабрую. Канешне, бацькі ёсць. Мы вельмі спадзяемся, што яны ўсё ж такі калі-небудзь у іх расплюшчацца вочы. Але я вам скажу шчыра, калі чалавек праз год таго, што адбываецца ў Беларусі, калі чалавек яшчэ бацька
Мне падаецца, што там ўжо нічога не зробіш. Дякую. Будем спадзявацца, што яшчэ нешта зрабіць можна. Дзякую за размову. Сёння з намі была беларуска з нямецкага горада Бохум, Евгенія Гукава, мовазнаўца, Алесіліч Белсад, Гаага, Нідерланды. Не толькі Літва. Польскія памежнікі злавілі 40 мігрантаў, якія перасяклі мяжу з Беларусю. Тым часам на беларуска-літоўскую мяжу, дзе сёння ўначы усталявалі новы рэкорд па мігрантам, завітаў старшыня Еўрапейскай рады Шарль Мішэль. Літоўскія межы – гэта еўрапейскія межы. Вось чаму для мяне было так важна прыехаць сюды, каб зразумець, дзе мы знаходзімся, якія патрэбы, што магчыма для еўрапейскага звязу, каб аказаць падтрымку Літве. Я таксама хацеў бы сказаць, што некалькі тыдняў таму мы прынялі рашэнне увесці санкцыі супраць Беларусі. І за намі рушылі ўслед Вялікая Брытанія, а таксама Злучаныя Штаты. Гэта азначае, што мы змагаемся за тое, каб прасоўваць нашы фундаментальныя каштоўнасці. На наступным тыдні у мяне будзе магчымасць паразмаўляць з прэм'ер-міністрам Іраку. Мы будзем падтрымліваць кантакты з іншымі краінамі, краінамі паходжання гэтых людзей і краінамі транзіту, каб паслаць сігнал аб тым, што немагчыма прыехаць сюды з выкарыстаннем незаконных інструментаў. Сапраўды, ёсць падазрэнне, што беларускі рэжым адыгрывае пэўную ролю, і мы не наіўныя ў Еўропе. Нас таксама гэта не палохае. Вось чаму мы прынялі рашэнні, а таксама эканамічныя санкцыі, якія рэалізуюцца. Мы вырашылі дзейнічаць вельмі хутка, калі некалькі тыдняў таму была перасечаная яшчэ адна чырвоная лінія ў сувязі з захопам гэтага самалёта. Нават калі Беларусь прыняла рашэнне прыпыніць удзел ва ўсходнім партнёрстве, для нас важна аказаць канкрэтную падтрымку беларускаму народу. І менавіта таму санкцыі, які мы прынялі, з'яўляюцца мэтанакіраванымі, каб змяніць сітуацыю паміж рэжымам і насельніцтвам. Сёння ў мяне таксама будзе магчымасць сустрэцца з лідарам апазіцыі. Для мяне гэта будзе новая магчымасць выслухаць лідара апазіцыі і паглядзець, што мы можам зрабіць на працягу наступных тыдняў, наступных месяцаў, каб аказаць большы ціск на рэжым. Ідзе вайна, кажа ў чарговы раз Александр Лукашенко і звяртаецца да свайго міністра Владзіміра Макея. А чым жа мы можам адказаць захаду на сектаральныя санкцыі? А запытаемся пра гэта і мы у вядомага палітолага Валерыя Карбалевіча. Спадар Валеры, вітаю вас. Добрый дзень. Ажно цэлую нараду сёння Александр Лукашенко сабраў, каб паразмаўляць пра контрсанкцыі. Ці, на ваш погляд, не змаглі прыдумаць нейкай іншай захады за гэты час? І чаму менавіта спатрэбілася ажно цэлую нараду збіраць для гэтага? Таму што гэта даволі важная тэма для Беларусі, для беларускай эканомікі. І таму я думаю, што яшчэ не адна нарада будзе па гэтай тэме. Я думаю, што тут тая рыторыка, якая была публічна агучана, і тыя захады, якія рэальна там абмяркоўваюцца, яны не супадаюць. Я думаю, што ўсё ж такі галоўная тэма – гэта не контрсанкцыі. Гэта адаптацыя беларускай эканомікі да тых санкцый, якія ўжо увёў Еўразвяз і не толькі Еўразвяз. Вось як выйти з гэтай сітуацыі, што можна зрабіць. Вось гэтая галоўная тэма. Каб гэтыя санкцыі не нанеслі вялізнай шкоды беларускай эканоміцы. Я думаю, што вось гэтая тэма з'яўляецца галоўнай. А рыторыка пра тое, што мы там адкажам, мы дадзім здачы, я думаю, што гэта хутчэй для публікі. Колькі, на ваш погляд, спатрэбіцца часу, каб адаптаваць беларускую эканоміку вось да гэтых еўрапейскіх і амерыканскіх санкцыяў? Бачыце, гэта працэс. На нейкія захады можна даць адказ адразу, на нейкія трэба нейкі час, магчыма, нейкая дапамога расійскіх кампаній ці расійскага ўраду. І зноў жа, глядзіце, тут жа ж гэтыя санкцыі пачынаюць працаваць толькі адносна тых дамоваў, якія заключаюцца пасля 25 чэрвеня.
тыя, якія заключаны былі да ввядзення санкцый, яны працягваюць выконваць. Таму час ёсць. Уже до конца года, а можа по некоторых контрактах і яшчэ болей. Вось, таму в залежнасці ад таго, якой галіны гэта тычыцца, якіх кампаній тычыцца, тут розны тэрміны і розныя захады, і розныя метады, так сказаць, адаптацыі. В той жа час абвастраюцца адносіны паміж Менскам і Вільню. Толькі за апошнія сотні на беларуска-літоўскай мяжы затрымалі 131 асобу, якая спрабавала нелегальна патрапіць у еўрапейскі звяз. І сёння Александр Лукашенко пракаментаваў гэтую тэму, заявіў бадай наступнае: Беларусь займалася і працягне займацца асноўнымі выклікамі на мяжы, змаганнем з кантрабандай, але будзе гэта рабіць, цытата, настолькі, наколькі выгадна краіне. Гэта азначае, што афіцыйны Менск нічога не збіраецца рабіць у гэтым кірунку? Цяжка сказаць, што з гэтых слоў вынікае, но ва всякім разе можна меркаваць, што тая сітуацыя на беларуска-літоўскай мяжы не будзе палепшацца, а хутчэй нават будзе больш абвастрацца. Я так зразумеў і такія высновы зрабіў з гэтых словаў Лукашэнкі. Навошта Александру Лукашенку яшчэ больш абвастраць адносіны з суседняй краінай? Ну, трэба ж неяк адпомсціць, трэба ж неяк даць здачы, трэба ж неяк адказваць ударам на удар. Гэта ў стылі Лукашэнкі. Вось. І таму вось эта сітуацыя з незаконнымі мігрантамі, это можа, адзіны спосаб неяк прычыніць шкоду Літве без прычынення вялікай шкоды самой Беларусі. Таму што ўсе іншыя метады контрсанкцый, яны адначасова ж б'юць і па беларускай эканоміцы. Там прэм'ер-міністр Галоўчынка казаў, што мы прымем захады ў адказ да тых заходніх кампаній, краіны якіх як бы ўвялі санкцыі. Ну, так гэта ж заўсёды удары і па беларускай эканоміцы. Калі замежны капітал пабяжыць з Беларусі, то гэта удары па Беларусі. Ну, а вось гэта міграцыйная сітуацыя. Тут асаблівых шкодаў для Беларусі, для беларускай эканомікі няма, толькі шкода Літве. Ну, так вось, і трэба выкарыстоўваць гэта па логіцы ўладаў. Сёння акурат на літоўска-беларускую мяжу прыехаў старшыня Еўрапейскай рады Шарль Мішэль. На ваш погляд, ці еўрапейскі звяз мае чым адказаць на гэтыя крокі з боку афіцыйнага Менску, ці могуць быць уведзеныя нейкія яшчэ дадатковыя санкцыі ў сувязі з гэтым наплывам нелегальнай міграцыі ў Літву? Першае, што можа адказаць еўрапейскі звяз, гэта ўзмацніць кантроль на беларуска-літоўскай мяжы. Гэта відавочна, таму што, глядзіце, вось ўсё ж такі гэты крызіс міграцыйны здарыўся не на беларуска-польскай мяжы, а на беларуска-літоўскай. Чаму? Таму што беларуска-польская мяжа это былая савецкая мяжа, і там кантроль быў, як і ў савецкія часы, вельмі жорсткі там. І некія, так сказаць, тэхнічныя абсталяванні і ўсё астатняе, што было на савецкай мяжы. А беларуска-літоўская мяжа – гэта мяжа, якая з'явілася пасля распаду Савецкага Саюза, і тут яна стваралася наспех, і не заўсёды там дакладна і моцна было абсталяванне, таму это і выкарыстоўваецца. Што тычыцца захадаў адказ, ну, магчыма, што сапраўды гэта падштурхне еўрапейскі звяз да новых санкцыяў, таму што вось ёсць інфармацыя, што нібыта рыхтуецца новы пакет санкцыяў. Магчыма, што з улікам от гэтых дзеянняў беларускіх уладаў ён будзе больш жорсткім, ну, але зноў жа гэта гіпотэза. Спадар Валер, сёння быў вынесены прысуд Віктару Бабарыку, досыць суворы, 14 гадоў зняволення. Таксама буйны штраф мае сплаціць экс-кіраўнік Белгазпромбанку дзяржаве. На ваш погляд, як улады будуць выкарыстоўваць вось гэты прысуд? Я не думаю, што пытанне палітвязняў сёння ўвогуле стаіць на парадку дня адносін Беларусі з еўрапейскім звязам і ўвогуле з Захадам. Я думаю, што гэтае пытанне сёння на сённяшні момант зачынена, і яно проста не абмяркоўваецца.
І зверніце ўвагу, тут некія хадзілі чуткі наконт нейкай амністыі магчымай напярэдадні Дня незалежнасці. Ну, цяпер усе гэтыя размовы сціхлі. Таму я думаю, што такой тэмы проста няма. Дзякуй вам вялікі за гэтую размову, за гэты каментар. Святлана Ціхановская сумесна з Народным антыкрызісным управленнем аб'явіла гэты тыдзень міжнародным тыднем беларускай культуры. А ўжо заўтра у Беларусі адзначаецца свята, дзень народзінаў нашых славутых землякоў. Янкі Купалы, Яна Чачота, таксама Марка Шагала. Напярэдадні свята пра роль і моц культуры мы паразмаўлялі з вядомым мастаком і музыкам Андрусём Такіндангам. Ну, ўжо зараз непрыстойна казаць «я па-за палітыкай». Гэта ўжо проста вульгарна і непрыстойна. І тут ужо справа пайшла не пра палітыку, а пра гуманізм, пра такія рэчы, як дабро і зло, базавыя рэчы. І вядома, хто ніяк не мастакі, музыкі павінны разбірацца ў гуманізме, у гэтым у дабрыні, у гэтай злосці. І таму, калі ты проста адстойваеш нейкія адэкватныя агульначалавечыя каштоўнасці, то ты ўжо апынаешся ворагам рэжыму. У мінулым траўні я думаю, не, трэба быць далей ад палітыкі, таму што заўсёды будзе расчараванне, заўсёды пасля мы там выйдзем на эту плошу, у нас будзе там 1000 чалавек, і все будзе як заўсёды. Трэба не зважаць на гэта, трэба захоўваць халодную галаву, пісаць пра каханне, пра прыроду. Але калі пачалася такая яўная несправядлівасць, то я не змог справіцца са сваімі эмоцыямі, пачалі пісацца песні. А пасля калі я пабачыў, як уся Беларусь узнялася, то таксама я выказваўся, нешта пісаў, ствараў. Я разумеў, што гэта такі, можа быць, аднадзённыя рэчы, таму што гэта была такая хуткая рэакцыя на падзеі. Але я проста не мог стрымацца. Альбом называўся «Фараон». Там была песня «Адпусці нас, фараон», калі сапраўды было такое адчуванне, што мы знаходзімся ў егіпецкай няволі і трэба было з яе выйсці. Отпусти нас, фараон, отпусти нас, фараон, затягнулся злый полон. Отпусти нас, фараон, беззаконный твой закон, и твой трон для нас проклен, не укрываешь кулаком. Отпусти нас, фараон. Нас затрымалі пасля канцэрту удалага на Нёманскай вуліцы. Там дзеці танчылі, дарослыя падпявалі. Быў вельмі класны канцэрт. Гэта было адкрыццё малюнку на сцяне дома. Жыхары яны ўзгаднілі гэты малюнак з жэсам, прагаласавалі за яго. Намалявалі там коцікаў калядных. І мы там вясёлы канцэрт зайгралі. Селі ў таксоўку, пасля гэту машыну заблакавалі, там выйшлі амонаўцы з аўтаматамі, нас перасадзілі ў бусікі і адвезлі ў выніку на Крэсціна. У гэтых людзей не ўзнікала пытання, хто мы такія, таму што акурат тады была нейкая акцыя музыкальная. Яны затрымалі і Паўла Ракіляна, яшчэ ў нас пыталі, ці знаем мы групу Крамбамбуля, і так паміж сабой пераглядаліся, што мы іх таксама прыхлопнулі. Тады яшчэ перадавалі перадачы, і я атрымаў самае каштоўнае, для мяне гэта быў нататнік і асадку. І тады ўжо, калі мне быў нататнік, я там быў, як у творчым адпачынку ўжо. У мяне быў свой кабінет, это вязніцы, у мяне была моя натура, гэта мае сукамернікі, я там ужо маляваў, рабіў нейкія нататкі, пісаў. Ну і гэта творчасць, яна вельмі дапамагала. Калі казаць пра стан культуры, то гэта, як і стан усяго грамадства, стан чакання. Цяпер ужо, як кажуць, інагда не да культуры. Цяпер нейкае такое чаканне, і музыкі чакаюць, мастакі чакаюць, як будуць далей разгортвацца падзеі. Я нічога не бачу кепскага граць канцэрты ў час вайны. Таму што ў нейкі момант трэба падымаць баявы дух, дадаваць радасці, бадзёрасці, а ў нейкі момант сапраўды трэба памаўчаць, азірнуцца навокал. Шмат маіх сяброў-мастакоў, яны за мяжой, паўцякалі там ад пераследу, і яны займаюцца творчасцю і кажуць, што зараз мы можам нешта маляваць, нешта рабіць нейкія канцэптуальныя праекты, і мы проста можам пабыць мастакамі, перадыхнуць і проста пабыць мастакамі, проста падумаць пра абстрактнае мастацтва. Калі ты знаходзішся ў Беларусі, то гэта цяжэй, таму што навіны, ты там чакаеш груку ў дзверы, і ты заўсёды думаеш пра тое, дзе ты знаходзішся. Калі казаць пра песні, то зараз песні не пішуцца,
Таму што вельмі шмат пісалася песняў летась. Мы ўжо шмат што сказалі ў творчасці. Цяпер сапраўды для мяне час такога музычнага зацішша. Песня «Рапс», яна акурат атрымала новае жыццё. Мы яе выконваем на канцэртах з гуртом «Рэха» і вырашылі зрабіць кліп на песню «Рапс». Песня пра тое, што сярод неадэквату, сярод гвалту ёсць рэчы, якія прыносяць радасць. Да прыкладу, жоўтае ў кветені поле рапсу, чорная кава на запраўках, сябры, таварыства, твая кампанія. Ну і вось калі гэта такая псіхатэрапія фактычна. Каву горкую пілі, на запраўцы мы сталі і распачалі, нараканняў пералі. Я часам іду па Менску і думаю, хочацца паразмаўляць са сваімі сябрамі, выпіць піва, і гляджу ў тэлефон, ага, іх няма, і я разумею, што мяне абакралі. А з другога боку, я вельмі рады вось за гэтых маіх сяброў. Разумееш, я спрымаю гэтых калегаў як мастацкі здабытак наш. І я вельмі рады, што вось гэты мастацкі здабытак, што ён у бяспецы знаходзіцца. Я думаю, што зараз асноўная задача беларуса гэта выжыць, ну і застацца больш-менш сумленным чалавекам. Вось гэта самы моцны пратэст на дадзены момант, который мы маем. Вось спосаб пратэсту гэта быць сумленным чалавекам. І калі ты разумееш, што каб застацца там сумленным, табе трэба уцякаць, то ты мусіш уцякаць і выжываць. Нашыя мастакі, музыканты, яны малайцы, што яны адкрываюць Беларусь. Таму што зараз ёсць цікавасць, ёсць попыт на Беларусь. Калі свет пабачыў, якія мы, калі свет побачыў, што можна негвалтоўна супрацьстаяць злу, і Беларусь гэта у нейкім сэнсе шанец для свету, такая мадэль змагання з гвалтам негвалтоўным спосабам. І гэта сапраўды нейкі шанец для ўсіх на выратаванне, што вось калі ў нас атрымаецца, то значыць будзе шанец і ва ўсяго свету. Да мяне звярнулася неяк музыка з Португаліі, Льдокава Кацярына. Кажа, давай што-небудзь зробім супольнае, таму што таксама хачу далучыцца да вас. І вось мне напісалася песня «Не». Яна акурат пра тое, што немагчыма вярнуць назад гранаты, которые кінулі, але немагчыма вярнуць назад і беларусаў, якія ўжо сталі іншымі. Тата вернецца дадому, можа так, а можа не. Чалавек у чорнай форме, браце, не страляй мяне. Калі ў нечым вінаваты, ты даруй, прабач, але не кідай свае гранаты, іх назад не вернеш, не. Гэты час ён пакіне след у беларускай культуры, таму што пісьменнікі, мастакі, яны сталі на бок народа. Касцёл стаў на бок народа. І вось такое адзінадушша людзей. Ёсць голас у гэтага пратэсту. Гэта не пратэст, ёсць голас у гэтага руху. Таму будуць песні, будуць нейкія кнігі, і мы павінны зразумець, адкуль у нас бярэцца такая жорсткасць. Будзе шмат даследаванняў, як вось адныя людзі могуць зневажаць іншых, што такое ўлада, як яна можа мяняць свядомасць чалавека, як застрахаваць краіну ад вар'ята. Вядома, гэта мы мусім гэтыя ўсе памылкі нашыя, наш гэты гістарычны досвед яго улічваць, разбіраць яго, не забывацца. І я спадзяюся, што гэта будзе добрая такая прычэпка нам на будучыню ад паўтору вось такіх гвалтоўных сітуацыяў. Народзяцца песні, народзяцца кнігі. Але таксама гэта і час цішыні, калі мы будзем згадваць тых, хто не дажыў да перамогі. Гэта стала мне бачна, што
людзі пачалі цікавіцца мовай на канцэртах, калі людзі падыходзілі, кажуць, што вось дзякую за беларускую мову. Наогул там я ведаю такія выпадкі, калі там чалавек падыходзіў, жанчына, і казала, што вось зараз я там маю грэх перад беларускай мовай, таму што ў 90 такім-то годзе я на рэферэндуме галасавала супраць беларускай мовы, а цяпер вось хачу яе вучыць. І гэта такое прыйшло асэнсаванне, што трэба неяк сябе аддзяліць вось ад гэтага рэжыму, ад гэтага гвалту, з дапамогай чаго. Сцяг гэта ўжо небяспечна. У нас застаецца толькі мова, і людзі, па-першае, пабачылі, як шмат нас, якімі мы можам быць крэатыўнымі, пазітыўнымі вось на гэтых шэсцях, на гэтых маршах, што ад нас нешта залежыць, і беларусам быць не сорамна. Вось таму і узнікла гэта такая цікавасць да мовы, культуры. На гэтым ставім кропку ў нашым выданні. Дзякую за ўвагу і да наступных сустрэчаў.